1 снежня профсоюзы пачнуць правяраць, ці не мерзнуць беларусы на працы. Спецыялісты наведаюць прадпрыемствы ва ўсіх абласцях. Рэвізораў будзе цікавіць тэмпература ў вытворчых памяшканнях і цэхах. Дарэчы, паведаміць пра незахаванне ўмоў працы можна на гарачую лінію па нумары тэлефона ў Мінску 203 90 48. Тэхнічныя інспектары працы гатовыя выехаць на месца і праверыць інфармацыю.